Добры дзень усім, хто далучыўся да нашай інтэрнэт-трансляцыі. Гэта перадача «Погляд у мінулае» і я, журналіст Уладзімір Лапцэвіч. Сёння мы пагаворым пра тое, што вельмі хутка можа быць страчана ў нашай Магілёўшчыні. Гэта касцёл у Княжыцах, дакладней будынак былога касцёла. Паступова, год за годам, ён разбураецца. І пакуль не бачна, што нешта можа стрымаць вось гэты сумны ход падзей. Сёння да нас у госці завітаў магілёўскі краязнаўца, гісторык, старшыня Магілёўскай гарадской арганізацыі таварыства беларускай мовы імя Францішка Скарыны Алег Дзяжкоў. Вітаю вас, Алег. Прытанне, Владзімір. Алег, вы, пэўна, больш за ўсіх у нас на Магілёўшчыне, і, можна сказаць, і ў цэлым у Беларусі, рупіцеся за захаванне гісторыка-культурнай спадчыны. Ну, можа, гэта гучна сказана, але тым не менш адзін з тых, перад якім можна зняць капялюш, дзякуючы. Бо, па меншай меры, вы звяртаеце ўвагу ўсіх нас на тое, што можа быць страчана. Вось гэты будынак касцёла ў Княжыцах, і гэта само мястэчка, якое знаходзіцца ў 16 кіламетрах ад Магілёва, чым яно знакаміта? Якія падзеі гістарычныя звязаныя з ім? Што тут можна сказаць? Гэты касцёл ужо сам па сабе гістарычны і значны, бо ён знаходзіцца ў гістарычным месцы Княжыцы, якое было вельмі вядомае яшчэ ў часы Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Вось, уладальнікамі гэтага мястэчка былі розныя вядомыя дзеячы. Князі Галучынскія, потым Алена Іванна, гэта жонка вялікага князя літоўскага Александра, Сапегі, вядомы беларускі магнацкі род, быў уладальнікам гэтага мястэчка. Потым былі пацы, таксама беларускія магнаты. І вось Канстантын Пац у 17 стагоддзі фундаваў драўляны дамініканскі касцёл святога Мікалая, які ўжо потым у сярэдзіне 18 стагоддзя пабудавалі як каменны, мураваны. А ўвогуле гэтае мястэчка Княжыц было настолькі значна і велічна ў часы Вялікага княства Літоўскага, што там было два касцёла. І вось зачастую можна ў гістарычных крыніцах пабачыць такую блытаніну, што ў архітэктуры Беларусі пішуць так, там недзе на Радзіме пішуць так, на сайце. Я прошу прашэння, што перабіваю, але я, напрыклад, чытаю, што менавіта гэты касцёл, пра які мы зараз размаўляем, спачатку называўся касцёлам святога Антонія, а потым яго перайменавалі і сталі называць касцёлам святога Мікалая. Вось, нават вельмі грунтовы на гістарычных працах, в энцыклапедыях, даведніках ёсць вось гэта плытаніна. Але на шчасце у нас Магілёве ёсць вельмі цікавы грунтоўны даследчык Міхась Шумукенус, які летась на міжнароднай канферэнцыі гістарычнай у горадзе Магілёве, яку арганізоўваў музей гісторыі горада Магілёва, зрабіў цікавы даклад менавіта па мястэчку Княжыцы і вось гэтаму касцёлу. І ён прыйшоў да высновы, паведаміў на канферэнцыі, што было два касцёла. Адзін фундавалі сапегі, ён быў кармеліцкі касцёл драўляны святога Антонія, які ў 19 стагоддзі перарабілі пад Петрапаўлаўскую праваслаўную царкву, а другі быў касцёл, які належаў каталіцкаму ордзіну дамініканаў, святога Мікалая ён называўся. І ў сярэдзіне 18 стагоддзя яго ўжо пабудавалі мураваным, а ў 19 стагоддзі пасля паўстання Кастуся Каліноўскага яго перарабілі пад праваслаўную царкву Александра Неўскага. Сам гэты касцёл унікальны тым, што ён пабудаваны ў стылі позняга беларускага віленскага барока. І в тыя часы, в часы ВКЛ, Рэчы Паспаліты, у нас досыць шмат было такіх храмаў. Напрыклад, такі храм в такім стылі быў вядомы на ўсю Рэч Паспалітую ў Бялыншах, дзе знаходзіцца цудадзейны абраз Бялынскай Божай Маці, які знішчылі ў 60-х годах гэты касцёл. Такі ж касцёл в тым же стылі пабудаваны знаходзіўся ў Чаусах, таксама, які знеслі ў 60-х годах. І вось для нашага часу, для сённяшняга, калі не шмат засталося такіх будынкаў, безумоўна, што гэты касцёл з'яўляецца унікальным. Ён пабудаваны ў стылі позняга беларускага віленскага барока, інтэр'ер быў таксама аздоблены ў гэтым стылі, і з ім звязаны вядомыя дзеячы. Бо там, у склепах, у сутарэннях былі пахаваныя фундатары, магнаты, вядомыя дзеячы. Побач з касцёлам таксама былі пахаваныя прадстаўнікі шляхты беларускай, каталіцкай, якія з'яўляліся фундатарамі і прыхажанамі гэтага касцёла святога Мікалая. А ўжо ў часы Расійскай імперыі, калі была перароблена пад праваслаўную царкву, каля яе
хавалі ўжо проста вядомых праваслаўных прадстаўнікоў. Напрыклад, па гістарычных звестках ёсць, што каля царквы або магчыма нават у самой царкве быў пахаваны нават магілёўскі губернатар Беклемішаў. Цікава, вось калі гэты касцёл стал праваслаўнай царквой, як ён выкарыстоўваўся, ці нешта там перараблялася ў ім, некім чынам змянялася, можа інтэр'ер альбо знешні выгляд? Зразумела, што інтэр'ер перарабляўся, і нават вось старажылы, зараз якія от распавядаюць, як гэта царква працала пасля вайны, яны распавядаюць, што служба яшчэ была в 50-х, 60-х, прыкладна да 1965 года. І распавядаюць, што кажуць, калі мы былі тады дзецьмі, хадзілі з бабулямі на всю ночь ў гэтую царкву Александра Невска. Потым яе зачынілі. Да, а што было потым, пасля 65 года, як вядома, што была зачынілі? Зачынілі, і мясцовыя жыхары мне распавядалі, што там был склад спачатку, потым склад перавялі ў другое памяшканне, і паступова гэты будынак стаў прыходзіць у заняпад. І яшчэ в савецкія часы, в сярэдзіне 80-х гадоў, дзяржавы было прынята рашэнне аб рэстаўрацыі гэтага старажытнага будынка, і былі ўсталяваныя будаўнічыя лясы, якія потым спарахнелі з развалам Савецкага Саюза, і другі раз будаўнічыя лясы ўжо паставілі ў часы незалежнай рэспублікі. Крыху пазней пра гэтыя спробы рэстаўрацыі. Хацелася б ўсё ж такі зразумець, якім чынам вось даволі добры будынак, які будавалі на вякі, так скажам, паступова вось за гэтыя 50-60 гадоў прыйшоў да такога, ну, зусім ужо дрэннага стану. Вось што гэтаму спрыяла? Зруйнаваць будынак вельмі проста. Яго не трэба зрываць, як савецкія часы актыўна гэта рабілася, да? Яго не трэба там будаўнічую тэхніку падвадзіць, як ратушу знішчалі нашу, да, будаўнічай тэхнікай, там трактарамі, кажуць, гусенічнымі. Трэба будынак проста перастаць за ім даглядаць. З цягам часу пачынае працякаць дах, потым з'яўляюцца шчыліны, і пад уздзеяннем кліматычных уплываў гэты будынак паступова сам руйнуецца. І за некалькі дзесяткаў гадоў трывалы будынак, які будаваўся на 100 годзе, можа пераўтварыцца проста ў кучу друзу. Вы ўжо ўзгадалі, што былі спробы яго неяк рэканструяваць, адрамантаваць, нешта аднавіць. Ось і за савецкім часам 80-е гады, я ведаю, што і ў 90-е гады, калі ўжо Беларусь стала незалежнай. Чаму яны аказаліся бясплённымі, гэтыя спробы? Дакументаў, фактычных матэрыялаў я не маю, але я, калі размаўляў 8 мінут з мясцовымі жыхарамі, яны казалі, што ў сярэдзіне 80-х гадоў было прынята рашэнне аб рэстаўрацыі гэтага старажытнага будынка. Усталявалі будаўнічыя лясы. Потым з развалам Савецкага Саюза гэта праграма прыпынілася. Потым, калі Беларусь стала незалежнай краінай, новыя будаўнічыя лясы паставілі, як мясцовымі казалі, палякі. Да? Ну, магчыма, это каталікі, каталіцкая супольнасць, магчыма, сапраўды фундатары з Польшы з'явіліся, але па нейкіх прычынах зноў-такі гэты праект чамусьці не быў рэалізаваны. І вось тыя, што зараз мы бачым парэшткі будаўнічых лясоў, то вось тыя парэшткі лясоў, якія былі ўсталяваны ў пачатку 90-х гадоў. І зараз ужо шчыліны пайшлі ўздоўж ўсяго будынка, ад падмурка да даху, і будынак знаходзіцца на сённяшні дзень у аварыйным стане. А вось калі Беларусь стала незалежнай, калі, ну, і нават там за некалькі гадоў да гэтага пачалося, як мы ведаем, адраджэнне рэлігійнага жыцця, каталіцкая супольнасць, ці былі з яе боку нейкія памкненні, каб вярнуць сабе гэты касцёл і ўжо ў рамках сваёй кампетэнцыі, так скажам, яго аднавіць? Размаўляю я з нашымі каталіцкімі святарамі горада Магілёва, яны сказалі, што мы перадусім адраджаем тыя святыні, дзе вялікая колькасць прыхаджан. То есть не будынак, каб быў сам па сабе, як помнік архітэктуры, а каб ён перадусім быў для людзей. В прынцыпе, гэта лагічна, да, з пункту гледжання святароў, да, і каталіцкай нашай епархіі. Вось, і яны сказалі, што не маюць зацікаўленасці, бо не маюць вялікіх сродкаў на аднаўленне гэтай святыні, бо там сапраўды патрэбны вельмі вялікія грашовыя ўліванні. Я ведаю, што і ў нашай грамадскасці былі нейкія ідэі адносна вось і княжыцаў, і гэтага будынка. Мінулым годзе мы пісалі ліст на прэм'ер-міністра нашага гаспадара Румаса, прасілі звернуць увагу на гэты унікальны помнік архітэктуры і прапаноўлі ў будучым пасля рэстаўрацыі там зрабіць музей, краязнаўчы музей
сямога мястэчка Княжыцы. Бо гэта значная гістарычная мястэчка, там нарадзіўся вядомы беларускі паэт Васіль Матэушаў, там нарадзіўся вядомы беларускі мастак Павел Васильевич Масленников, там нарадзіўся вядомы савецкі беларускі фізік-матэматык, навуковец Матіс Агрэст. І шэраг іншых гістарычных постацяў бывалі ў гэтым мястэчку Княжыцы і звязаны з гісторыяй гэтага рэгіёна. І гэта можна было б зрабіць паўнавартасны, цікавы краязнаўчы музей усяго мястэчка Княжыцы. І гэта была прычына, кропка, гістарычная нагода, чаму б людзі маглі завітаць на Магілёўшчыну, да, Магілёўскі раён. Тым больш, што калі ехаць з Магілёва ў Мінск альбо з Мінска ў Магілёў, ён выдатна там вымалёўваецца на ўсім ландшафце. Калі ехаць вось па трасе ад Березіно да Магілёва, то прыкладна 100 кіламетраў, да, то самае значнае гістарычнае збудаванне гэта менавіта вось гэты княжацкі касцёл дамініканаў. Менавіта ён самы велічны, самы старажытны. Больш па трасе, па вялікаму рахунку, няма чаго турыстам і жыхарам Магілёўшчыны паказаць. І проста дзіўна будзе, і калі нашай дзяржаўнасці 1000 год, так што ж мы на гэтай вось адлегласці, да, ад Магілёва да Березіно, што ж мы стварылі за гэтых 1000 гадоў? Да. Калі будзе, мы страцім гэты будынак старажытны, што мы будзем тады паказваць на гэтай трасе? Я хачу сказаць, што гэты будынак мае большае значэнне і больш прывабны, чым тое, што зараз мы бачым на ўездзе Магілёў з боку Мінска. Ну, гэта мая такая думка, што... Та вы пра трыумфальную арку? Так, я так званую трыумфальную, я не ведаю, якому трыумфу яна прысвечана. Але... гістарычная загадка. Так. А вось гэты будынак, гэта сапраўды перліна. Гэта наша гісторыя, гэта тое, пра што нам кожны раз кажуць. Трэба ведаць сваю гісторыю, трэба ведаць сваю гісторыю. А з свайго боку, я маю на ўвазе, з боку ўлады, мы не бачым нейкіх такіх сур'ёзных зрухаў, такіх сур'ёзных памкненняў, каб захаваць. Вось тое якраз, што знаходзіцца на ўездзе, па сутнасці, ў Магілёў. А вы са свайго боку неаднаразова звярталі ўвагу ўлад на стан гэтага будынку. Шмат гадоў вялі перапіску і дагэтуль відзіцё. Летась нават з боку магілёўскіх раённых улад прагучала такая інфармацыя, што на 2020 год нават запланаваны выдзяленне 90 тысяч рублёў, каб хаця б закансерваваць гэты будынак. Чым усё гэта скончылася? Чым скончылася гэтая перапіска і вось гэтае абяцанне выдзялення грошай? Сапраўды, мы ад імя нашай арганізацыі грамадскай ТБМ горада Магілёва ўжо гадоў 10 вядзем перапіску з нашымі чыноўнікамі розных узроўняў. Вось. Яны звычайна пішуць так, што праводзіліся пашуковыя мерапрыемствы, бо перед тым, як пачынаць кансервацыю, рэстаўрацыю, трэба сапраўды зрабіць шмат якія даследаванні і зрабіць, падрыхтаваць дакументацыю. Таксама каштуе грошай. І гэтыя працы, як яны нам пішуць у адказах, праводзіліся. Але далі да таго, што вывучэнне стану будынка, на вялікі жаль, справа не пайшла. І тое, што ў мінулым годзе казалі, што нейкія грошы выдаткоўваліся і планаваліся, да. І планавалася, што будуць шукаць, рабіць запыт у фонд прэзідэнта таксама. Ну, наколькі я разумею, з апошніх нашых адказаў дагэтуль звяртаецца фонд прэзідэнта. Ну да, я вось хачу, я перапрашаю, што перабіваю, хацеў бы прачытаць тут літаральна пару абзацаў з адказу намесніка старшыні аблвыканкама Валерыя Малашкі на адзін з вашых лістоў, што з улікам абмежаваных інвестыцыйных магчымасцяў бюджэту выдаткі на фінансаванне работ на касцёле Святога Мікалая ў 2020 годзе не прадугледжаны. І на дадзены момант магілёўскім райвыканкамам і ўласнікам аб'екта працягваецца работа па падрыхтоўцы неабходных дакументаў па прыцягненню сродкаў фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы культуры і мастацтва. Дадзенае пытанне знаходзіцца на кантролі ўправлення магілёўскага аблвыканкама. Таксама працягваецца збор сродкаў на дабрачынны рахунак па кансервацыі гісторыка-культурнай каштоўнасці. А ў сваю чаргу першы намеснік міністра культуры спадарня Карчэўская напісала, што
аказаць садзейнічанне ў выдзяленні з рэспубліканскага бюджэту фінансавання рэстаўрацыйных работ касцёла Святога Мікалая ў вёсцы Княжыцы Магілёўскага раёна Магілёўскай вобласці ў цяперашні час не ўяўляецца магчымым. І гэта пры тым, што на сцяне гэтага касцёла вісіць шыльда, што ахоўваецца дзяржавай. Вось такая ахова дзяржавай. І вось гэтыя адказы, якія вы атрымалі, я зараз зачытаў, да чаго прывядзе вось на ваш пункт погляду? Справа тым, што калі далей такім чынам нашы чыноўнікі будуць ахоўваць гэты помнік архітэктуры, ахоўваць вось, то праз літаральна праз пару гадоў там будзе проста куча друзу даўнейшага. Вось, і ён у любы момант гэты будынак уже можа абрынуцца. І згадайце гісторыю нашага касцёла езуітаў 18-го стагоддзя ў Мсціславе. Таксама там ёсць актывіст, краязнавец, які шмат разоў звярталася да ўладаў, відэаролікі рабіў па гэтай тэме. І толькі тады ўлады звярнулі ўвагу на гэты касцёл, калі ён ужо абрынулася адна сцяна. Толькі тады выдаткалі пэўныя грошы на кансервацыю, толькі тады ўжо пачалі сапраўды казаць, што існуе такая праблема. На вялікі жаль, я думаю, што нашы чыноўнікі не проста не ўсведамляюць каштоўнасць гэтага будынка, і ў них проста, я мяркую, няма жадання ім займацца, пакуль сапраўды не абрынецца. Але прабачце, если ён абрынецца, што, знову-таки, паўтаруся, можа здарыцца ў любую хвіліну, то гэта будзе ганьба всему нашаму рэгіёну, всёй Магілёўшчыне, і ўладзе, і грамадскасці. Я от яшчэ хачу звярнуць увагу, што не варта звяртаць всю адказнасць прыклад толькі на чыноўнікаў, што вось толькі дзяржава, толькі чыноўнікі, толькі ўлада. Грамадскасць таксама вельмі пасіўна ставіцца і абыякава ставіцца да гістарычнай спадчыны і помніка архітэктуры. І тады это будзе ганьба і грамадскасці, і чыноўнікаў, і ўвогуле всему нашаму рэгіёну. Бо будзе з трасы Магілёў-Мінск, вельмі ажыўленай трасе, будзе бачна, будуць бачныя руіны гэтага касцёла. Бо зараз здалёк звонку здаецца, што ён у належным стане, што ён у добрым стане. А калі ён абрынецца, то будуць бачныя руіны. І натуральна, што будуць тады яшчэ больш людзі, які над транзітам едуць, выпадкова паглядзяць у княжыцах, паглядзяць у гэты бок, пабачыць гэты руіны, натуральна, што ў них узнікне пытанне. А што ж гэта за велічныя руіны? І чаму гэта не аднаўляецца? І гэта, можна сказаць, вітрына горада Магілёва, на пад'ездзе да нашага горада Магілёва. І калі яны едуць у Магілёў і пабачаць гэту трыумфальную арку пампезную, якую зрабілі пару год назад, на якую патрацілі велізарныя грошы, то будуць узнікаць пытанне. Гэтаму будынку 300 гадоў, прыгожы, гістарычны, і вось ствараюцца новыя будынкі. Новыя таксама трэба ствараць. Гэта добра. І трыумфальныя аркі, напэўна, таксама трэба ствараць. Але проста, можа, варта правільна акцэнты расставляць, што першаснае, а што другаснае. І калі ў нас развалюцца гістарычныя будынкі каштоўныя, якіх па пальцах можна пералічыць, такого кшталту, да, віленскага барока на Магілёўшчыне, то, можа, в першую чаргу варта на іх звярнуць увагу. І калі чыноўнікі кажуць, што няма сродкаў, або, як напішуць, абмежаваныя ў сродках, то зноў-такі давайте прыгадаем некаторыя выпадкі, як на тыя аб'екты, якія ўлада хацела знайсці, сродкі яны знаходзіліся. Напрыклад, у пачатку 2000-х у Магілёве ўзнікла ідэя ў гарадскіх уладаў пабудаваць царкву на Заднепрове. Новая царква каля мясакамбіната. Прыгадайце, як гэта адбывалася. Аб'явілі гарадскі суботнік. Я, напрыклад, тады працаваў на заводзе «Ліфтмаш», звычайным рабочым. Я тады вучыўся завочна, і нікога не пыталіся. Хочаш, не хочаш, усе арганізацыі, заводы і установы добраахвотна, прымусова пералічалі вялікія сродкі на будаўніцтва гэтай царквы. Зноў-такі, гэта добрая справа, да, будаванне царквы. Але якімі метадамі гэта рабілася? І калі чыноўнікі вот захацелі пабудаваць гэту новую праваслаўную царкву Магілёва, яны знайшлі сродкі. Я лічу, што тут, напэўна, не трэба нікога прымушаць здаваць грошы, там ніякае прадпрыемства, ніякую арганізацыю ці кампанію, трэба проста весці тлумачальную працу. І вось гэта тлумачальная праца зноў жа, вось калі ўжо падзяляць адказнасць і чыноўнікаў, і грамадскасці, ляжыць на абодвух баках. Улады са свайго боку маглі б даносіць да людзей важнасць гэтага будынку, захавання яго. Грамадскасць са свайго боку, як гэта было, дарэчы, падчас аднаўлення ці збору сродкаў на ратушу,
таксама рабіла даволі моцныя крокі для таго, каб гэтыя грошы былі сабраны, калі ўжо пагаджацца з тым, што ў бюджэце няма грошай на аднаўленне будынку касцёла ў Княжыцах. Але тым не менш, ўсё ж такі рэчаіснасць такая, гэты касцёл ўсё больш руйнуецца, і калі яшчэ 5-10 гадоў таму туды ж можна было зайсці, паглядзець, што там знутры, якія засталіся інтэр'еры, там ужо ляпніна нейкая, ўсё такое. Сёння нават і падысці да яго небяспечна. Ваша думка, ну, ці ваша стаўленне да такога меркавання, а можа ўжо трэба змірыцца з са стратай гэтай перліны нашай культуры, нашай гісторыі, ці яшчэ не, ці яшчэ ёсць магчымасць нешта давясці да розуму, так скажам. Ведаеце што, пакуль існуе над ідэя у кагосьці, да, з грамадскасці або чыноўнікам, хаця б у аднаго чалавека, што варта гэты будынак захаваць і аднаўляць, то гэта ідэя мае права на існаванне. Мы яго не страцілі. Зразумела, што на яго рэстаўрацыю, кансервацыю патрабуюцца велізарныя сродкі. Як самі прафесійныя будаўнікі кажуць, што прайсці пабудаваць новы будынак, чым рэстаўраваць старажытны будынак, які знаходзіцца ў аварыйным стане. Гэта ўсё зразумела. Таму на сённяшнім, на дадзеным этапе варта спачатку зрабіць кансервацыю, знайсці хаця б гэтыя сродкі. Нехай гэта ў закансерваваным выглядзе прастаяць хаця б 10, 20, 30 гадоў. Не будзе ж такі стан у нас гаротнай эканомікі цягнуцца вечна. Ну так, змены ў любым выпадку нейкія будуць. Каб для нашых дзецей, вот вырастуць нашы дзеці, внукі, у нас запытаюцца. Беларуская дзяржаўнасць тысячы гадоў. Вось турысты нават прыїжджаюць, я сам экскурсаводам працую, і пытаюцца: "Гораду Магілёву тысячы гадоў", я кажу: "Так, так пакажыце". І вполне зразумела, вполне лагічна, што пакажыце тыя гістарычныя артэфакты, што нашаму гораду і нашай дзяржаўнасці тысячы гадоў. І калі кажуць, што, напрыклад, вайна ў нас прайшла, там і савецкі час быў, да, калі недбайна адносіліся да культавых будынкаў. Але ёсць у нас вельмі добрыя прыклады. От наша суседняя краіна Польшы, да, Варшава. Гістарычная частка старае мяса была знішчана на 90%. І палякі дзясяткамі гадоў аднаўлялі старае мяса. І калі вы прыедзеце ў Варшаву, то так і спецыяліст можа адрозніць, дзе аўтэнтычны будынак, а дзе ён адноўлены з падмуркаў. Бо калі знішчаліся ў нас мэтанакіравана, гэтыя будынкі знішчаліся, там взрываліся, то там, это не просто там падчас бамбёжкі або баявых дзеянняў, а мэтанакіравана Гітлер загадаў пры наступленні, пры заставленні Варшавы, пасля гэтага паўстання велізарнага у 44 годзе, мэтанакіравана знішчыць гістарычны цэнтр старае мяса. І палякі, якія яны ўсё ж такі малацы, да, якія яны патрыёты, і наколькі яны ўсведамляюць значнасць гістарычнай спадчыны, аднавілі гэта ўсё і аднаўлялі не год, не два, як у нас часто любяць рабіць там з гонарам кажуць, за паўгода мы аднавілі ратушу сілікатных блокаў. А палякі старую цэглу, яка друзам ляжала гадамі, ўсё гэта склеівалі, і каб гэта аўтэнтычная цэгла была, і ўсё гэта аднавілі, і дагэтуль гэта ўсё аднаўляюць. Гэта працэс. То ж самае ў Германіі, Дрэздан як был знішчаны, Берлін. І дагэтуль немцы гэта ўсё аднаўляюць. Вось такі мы можам на сённяшнім этапе закансерваваць, а праз 10-20, нехай 50 гадоў, нехай ўжо нашы дзеці і ўнукі гэта адновіць. Але варта ім хаця б захаваць тое, для них захаваць тое, што мы маем на сённяшні дзень. Ну, цяжка з вамі не пагадзіцца, сапраўды, шанец захаваць гэтую каштоўнасць нашу, менавіта магілёўскую, беларускую, гэту каштоўнасць нашай гісторыі яшчэ ёсць, пакуль там зусім ужо ўсё не разбурылася і не расцягнулі гэтую цэглу там на прысядзібныя ўчасткі ці альбо кудысьці там пад нейкае новае будаўніцтва. Але для гэтага трэба разумець, што гэта трэба. І тут, пэўна, самае галоўнае. На гэтай ноце, на закліку да усведамлення важнасці захавання гэтага будынка, хацелася б скончыць перадачу. Дзякую вялікі, Алег, што з Віталіным, за тую цікавую размову, якая ў нас атрымалася. Усім усяго добрага, да пабачэння. Дзякую вам, да сустрэчы.